Спартыўны комплекс пінскага ДТСААФ у чарговы раз стаў пляцоўкай для правядзення аднаго з самых відовішчных спартыўных мерапрыемстваў – чэмпіянату Беларусі па дрыфтингу, прадставіць свае абноўленыя арыгінальныя дрыфткары і прадэманстраваць майстэрства валодання імі. На 4-й этап чэмпіянату Беларусі 2017 з'ехаліся ўдзельнікі з Беларусі, Літвы, Расіі і Украіны. Пілоты прадставілі свае абноўленыя дрыфткары, над якімі іх каманды крапатліва працавалі ў міжсезонны перыяд. У хуткасным маневраванні на оригинальных авто наравне с опытными пилотами спаборничали и молодые кировцы. В прошлом году это первый год, в котором я вообще выехал, а в этом году мы уже катаемся, немножко машины доработали, уже показываем какие-то результаты, ну, опыт приобретаем. Трасса несложная, но в этом ее сложность. Потому что задания практически едут все, и малейшая ошибка, какой-то нюанс возникает, и ты можешь проиграть. З кожным годам відовішныя спаборніцтвы прыцягваюць увагу ўсё большай колькасці беларускіх гледачоў. І 4-й этап чэмпіянату Беларусі таму пацверджанне. Дарэчы, на адкрыцці сезона пінчукам было за каго пабалець. Пінск у складзе каманды G-Drive прадставіў Дзяніс Клішчэўскі. Ён удзельнічае ў чэмпіянаце Беларусі па дрыфтингу ўжо не першы раз. А ў 2016 годзе ён быў прызнаны пачаткоўцам года. Рыхтаваўся да чэмпіянату пінскі дрыфцер на хатнім стадыёне ДТСААФ, што давала яму некаторую перавагу над супернікамі. Зрэшты, дапамагала і гарачая падтрымка мясцовай публікі. Аднак не абышлося і без казусаў. Да, пинчане, безусловно, помогли, они болели за меня, это чувствовалась их поддержка. Я был готов на все 100 показывать очень хороший результат. Но у меня в заезде с Дмитрием Нагула сломалась коробка, 3-я передача пропала прямо в заезде, и я просто проиграл за счет поломки автомобиля. Я свалился в нижнюю сетку, дальше я попал на Юрия Перепечка. На спаборніцтвах па дрыфце суддзі традыцыйна ацэньваюць хуткасць руху, вугал заносу, траекторыю і, вядома ж, відовішчнасць. Сваё майстэрства пілоты дэманстравалі ў парных заездах. Па выніках усіх заездаў 4-го этапу чэмпіянату Беларусі па дрыфтингу пераможцам стаў пілот з Гродна Дмітрый Нагула. Другое месца заняў дрыфцер з Украіны Максим Миллер. 3-я пазіцыя у пілота з Мінска Сергея Сака. Наступны раз аматары аўтаэкстрэму збяруцца на 5-м этапе чэмпіянату Беларусі, які адбудзецца 1 кастрычніка на картынг-стадыёне Альянс у Брэсце. Марыя Кобец, Олег Завадскі, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».